У Беларусі 21 гадзіна, і гэта студыя Белсату ў суботу. Радая з вами прывітацца. Радая, што гэты вечар вы вырашылі правесці разам з намі. Абмяркуем разам самыя рэзанансныя тэмы дня, распавядзем, падсумуем. Абавязкова далучайцеся да нашай трансляцыі ў Ютубе, задавайце свае пытанні, каментуйце і, канешне же, абавязкова стаўце падабайкі. А пакуль агляд самых важных тэмаў дня. Шпіён ці інфарматар. Польскія спецслужбы правяраюць збеглага жаўнера Эміля Чэчку. Магчыма, тут, канешне, справа ў асобе, што вось, маўляў, можа яму штосьці там стрэльнула ў галаву, і ён так вот сабе вырашыў. Але гэта вельмі дзіўна. Гэта проста усе здзіўленыя, напэўна, ў Польшчы. А дзе быў ты? Сёння 11-я гадавіна плошчы. Я давно не была ў Беларусі, бо я баюся проста, што зноў такое паўтарыцца. Все кандыдаты ў прэзідэнту, у тым ліку я, вымагалі і чакалі нашмат большага ад грамадства, чым яно было на тое гатовай. Кожны дзень чакання – гэта праблема, таму што гэта боль, гэта немагчымасць нармальна хадзіць, спаць. Як салідарнасць перамагае боль? Беларусы сабралі грошы на аперацыю Тимофея. Польскія спецслужбы правяраюць інфармацыю, ці былы вайсковец і дэзерцір Эміль Чэчка быў беларускім інфарматарам альбо шпіёнам. Такая інфармацыя з'явілася на польскім партале Onet.pl. Тым часам беларуская прапаганда напоўніцу раскручвае досыць дзіўныя сведчанні былога вайскоўца. Падрабязней у нашым матэрыяле. Супраць вайскоўца Эміля Чэчкі, які збег з Польшы ў Беларусь, завялі крымінальную справу за дэзерцірства. Паводле гэтага артыкулу яму пагражае пазбаўленне волі да 10 гадоў. Праводзіліся мерапрыемствы па месцы жыхарства салдата. Канфіскаваная носьбіты інфармацыі. Яны будуць прадметам вывучэння, каб высветліць, ці планаваў ён гэта загадзя, ці гэта было спантаннае дзеянне. Напярэдадні стала вядома, што непасрэдных камандзіраў Эміля Чэчкі адсунулі ад камандавання, а Міністэрства абароны Польшы выказала сваю пазіцыю наконт інцыдэнту. Będziemy mieli pewnie do czynienia. Мае месца чарговая спроба атакі на Польшчу. Атакі не зброяй, не беларускім войскам, а там, дзе мы найбольш уразлівыя. Маніпуляцыяй у падачы інфармацыі і затуманьванні нас няпраўдаю. Хацеў бы папрасіць вас не паддавацца на маніпуляцыі фрагментарнай інфармацыяй, ды не паддавацца на дэмагогію лукашэнкаўскага рэжыму, накіраваную на дэстабілізацыю сітуацыі. Жаўнер 11-га артылерыйскага палка, 25-гадовы Эміль Чэчка, знік у чацвер у ваколіцах Нараўкі. Прэс-служба дывізіі паведаміла, што пісталет ён пакінуў у Часцы і перайшоў на беларускі бок, дзе ў прымежнай зоне яго затрымалі. Беларускі памежны камітэт сцвярджае, што жаўнер перайшоў на бок Беларусі, цытата, у сувязі з нязгодай з палітыкаю Польшы адносна міграцыйнага крызісу і практыкаю негуманнага абыходжання з мігрантамі. У інтэрв'ю беларускаму дзяржаўнаму тэлебачанню Чэчка сцвярджае, што быў сведкам масавых забойстваў польскімі вайскоўцамі, мігрантаў і нават польскіх валанцёраў. Магчыма, былі ягоныя фантазіі, якія яшчэ больш былі развіты беларускім бокам, то больш што карцінка такая, яна вельмі дарэчая зараз для беларускіх дзяржаўных медыа. Ну і вот у выніку ўсё гэта ператварылася ў такім вельмі дзіўны прадукт, якім все-таки не выклікае вялікага даверу. Дакладна невядомыя матывы, якія падштурхнулі Эміля Чэчку на дэзерцірства. Польскія медыі ды афіцыйныя асобы паведамляюць, што хлопец меў праблемы з законам. Чыніў хатні гвалт, а тыдзень таму патрапіўся ў стане алкагольнага ды наркатычнага ап'янення за стырном. Людзі ўцікаюць па-за межы еўразвязу, а тым больш у стане такой крызісу, в стане канфлікту, тут трэба мець нейкія вельмі сур'ёзныя прычыны. Тыя, якія мы ведаем, гэта ўсё неяк вельмі выглядае несур'ёзна. І, магчыма, тут, канешне, справа у такой, у асобе, што, маўляў, можа яму штосьці там
стрэльнула ў галаву, і ён так вот сабе вырашыў. Але гэта вельмі дзіўна. Гэта просто усе здзіўленыя, напэўна, ў Польшчы. Цяпер польскія спецслужбы правяраюць, ці не быў дэзерцір Эміль Чэшка раней завербаваны шпіёнам або інфарматарам беларускіх спецслужбаў. Алесь Баразенко, Белсат. Контрабанда б'е рэкорды. У Літве падвялі вынікі нелегальнага ўвозу цыгарэтаў з нашай краіны, і гэтыя маштабы, шчыра вам скажу, уражваюць. Калі чвэрць цыгарэтнага рынку краіны складаюць нелегальныя цыгарэты, гэта ўжо пытанне бяспекі. Усе гэтыя нелегальныя цыгарэты вырабляюцца кампаніямі наўпрост звязанымі з рэжымам Лукашэнкі. І відавочна, што гэта крыніца фінансавання рэжыму. Паводле дадзеных літоўскай мытні за 2021 год у цягніках сканфіскавана столькі цыгарэтаў, колькі ў суме сканфіскавалі за апошнія 7 гадоў. Толькі на чыгунцы зафіксаваныя 24 спробы кантрабанды тытунёвых вырабаў. Усяго ж за год удалося сканфіскаваць 328 мільёнаў пачкаў, што спрабавалі ўвесці ў Літву рознымі спосабамі. Паводле літоўскіх мытнікаў класічныя схованкі нелегальных цыгарэтаў – гэта насыпныя грузы, угнаенне, дроў груз. 11 гадоў таму беларусы зрабілі чарговую спробу змяніць сітуацыю ў нашай краіне. У 2010 годзе, незадаволеныя вынікамі прэзідэнцкіх выбараў, беларусы сабраліся на плошчы. І менавіта так гэтая падзея засталася ў гісторыі як плошча. У выніку дзесяткі збітых, перапоўненыя аўтазакі, вымушаная эміграцыя і боль. Надзея Бельская прыгадвае падзеі 11-гадовай даўніны. Маю абромчык падзеі 2010-го закранулі непасрэдна. Заступаючыся за свайго хлопца, дзяўчына атрымала ад мапу 2 удары па назе. Пасля гэтага яе вазілі па горадзе некалькі гадзінаў. Хуткую выклікалі ўжо ў изолятары. Мы мне рабілі аперацыю, складвалі нагу, устаўлялі жалезныя канструкцыі. І я магла трошкі наступаць на нагу і хадзіць на мыліцах. Пасля былі некалькі месяцаў у больніцы, доўгае лячэнне, рэабілітацыя і змаганне за свае правы. Майя дамагалася завядзення крымінальнай справы, але абставілі ўсё так, быццам збіў дзяўчыну неамапавецца невядомая асоба. Цяпер Майя жыве за мяжою. Я даўно не была ў Беларусі, бо я баюся проста, што зноў такое паўтарыцца. Победу одержал президент Республики Беларусь Александр Григорьевич Лукашенко. Увечары 19 снежня 2010 года, калі Лідія Ярмошина абвесціла чарговую элегантную перамогу Лукашэнкі, дзесяткі тысяч чалавек выйшлі на вуліцы Менску. Яны пратэставалі супраць фальсіфікацыі прэзідэнцкіх выбараў. Ад Кастрычніцкай плошчы дайшлі да плошчы Незалежнасці. Не дайшоў кандыдат на прэзідэнцтва паэт Уладзімір Някляеў. Па дарозе на плошчу яго да непрытомнасці збіў спецназ. Пасля яго забрала хуткая дапамога. Пошли, под руки, пошли! На плошчы ж пасля таго, як правакатары пачалі біць шыбы ў доме ўрадаў, на мірных пратэстоўцаў накінуліся сілавікі і людзей пачалі жорстка збіваць. Лідары не адчулі стан грамадства і ўсе заклікалі людзей да дзеянняў большых, чым на тое была гатоўнасць у грамадства, у грамадскіх актывістаў. Усе кандыдаты ў прэзідэнты, у тым ліку я, вымагалі і чакалі нашмат большага ад грамадства, чым яно было на тое гатовай. Пазіцыя. Я нарэшце рушыла свае сілы, было шмат кандыдатаў, і гэта расцягнула галасы людзей, якія гатовы былі галасаваць супраць Лукашэнкі. Ну і гэта, так сказать, расцярушылі свой электарат. Пасля брутальнага разгону 19 снежня затрымалі больш за 600 чалавек, сярод іх 7 кандыдатаў на прэзідэнцтва. Шмат хто атрымаў вялікія тэрміны зняволення. Грамадзянская супольнасць была амаль цалкам разгромленая. Надзея Бельская, Белсат. Дарагія гледачы, я хочу вас запытаць, каб вы ўзгадалі, дзе вы былі ў гэты дзень 11 гадоў таму. Буду рада пабачыць вашы адказы ў нашым чаце. Буду таксама задаваць гэтае пытанне нашым сённяшнім гасцям. А пакуль змяняем тэму. 13-гадовы Цімафей. З выгляду звычайны хлопец, які любіць спорт і падарожжы. Але ад нараджэння мае хваробу. Дзякуючы
аперацыі, якая прайшла на радзіме, рэабілітацыі, у хлопца паправілася здароўе, але праз вымушаны ад'езд, праз рэпрэсіі на ягоную сям'ю ён апынуўся ў Польшчы. Цяпер не патрэбна яму тэрміновая аперацыя, каб ён мог жыць без болю. І вельмі хутка салідарныя беларусы назбіралі патрэбную суму, каб Тимофей змог зрабіць яшчэ одну аперацыю, якая дапаможа яму функцыянаваць нармальна. Расказваю вам гісторыю салідарнасці, цеплыні, а таксама жыцця без болю для Тимофея. У меня есть очень большое желание, чтобы мне выняли к Новому году пластины, чтобы я мог на Новый год поиграть с друзьями, бегать, а не просто сидеть. Мара Тимофея жыць без болю і падарожнічаць у хуткім часе ажыццявіцца, дзякуючы неабыякавым беларусам, якія за пару дзён сабралі неабходную суму грошай для аперацый для хлопца. Больш за 2500 еўраў праз фонд «Байсол». Поначалу у меня был пессимизм, я плакала, я когда сюда приехала, от врача вернулась домой, я понимала, что тех денег, которые я откладывала на праздник, на ортопедическую обувь, то есть все, и я еще и залезла в долги. Медицина везде дорого, а без страховки тем более. Сейчас понимаю, что есть добрые люди. До 6 гадоў Тимофей быў пад пільным наглядам дактароў, але перад самай школай дыягназ яму скасавалі. Летась хлопцу тэрмінова правялі аперацыю, ён пачаў рэабілітацыю наноў. Пласціны, якія былі ўманціраваны ў ягоныя ногі, яны ўжо пачалі дэфармавацца. В прынцыпе, яны маглі бы зрабіць аперацыю бясплатна ў Польшчы, але трэба чакаць чаргу. А кожны дзень чакання гэта праблема, таму што гэта боль, гэта немагчымасць нармальна хадзіць, спаць. На пагаршэнне здароўя, мяркуе Вольга, паўплываў пераслед за ейны удзел у мірных акцыях пратэсту. Сям'ю паставілі пад нагляд сацыяльных службаў. Яны вымушана пакінулі Беларусь. Найгоршым же называе Вольга. Я обнаружила, что в нашей медицинской карточке уничтожены все самые важные документы. И это получилась большая проблема. Польскія дактары даюць добрыя прагнозы на выздараўленне Тимофея. І гэта не адзіная сям'я палітычных уцекачоў і вязняў, якую падтрымалі. Это является маркером осознанности общества. То есть если практик солидарности нет, то значит мы, по сути, имеем что? Мы имеем апатию, значит, да, то есть мы возвращаемся к этим 27 годам, до 2020 года, что происходило. То есть какие-то там активисты, которые страдают, которые еще что-то. И пускай они себе страдают, а у нас жизнь идет отдельно. Праваабаронцы заклікаюць не пераставаць падтрымліваць людзей, якія пацярпелі ад рэжыму. Спіс тых, каму цяпер неабходна дапамога, можна знайсці на сайце ініцыятывы dissidentby.com. Марыля Дакуцька, Белсат. Саміт усходняга партнёрства без прадстаўнікоў Беларусі. Затое дзесяткі сустрэчаў на самым высокім узроўні, дзе размаўлялі выключна пра нашу краіну. Светлана Ціхановская правяла працоўны візіт у Брусэль. Пра вынікі яго мы паразмаўляем з Валерыем Кавалеўскім, кіраўніком кабінету Светланы Ціхановскай. Вітаю, Валер. Добрый вечер, Алина. Было пустое крэсла, быў сцяг афіцыйнай Беларусі, і ніхто не казаў ад імя Беларусі на саміце ўсходняга партнёрства. Ці, на вашу думку, гэта было слушнае рашэнне? Ці вы мелі ўплыў на тое, што менавіта так здарылася? Безумоўна, мы хацелі б, каб прадстаўніцтва Беларусі на саміце было больш паўнавартасным, але мы настойлі на тым, каб гэта былі менавіта дэмакратычныя сілы, каб гэта не быў Лукашенко ці яго памагатыя. То бок такі варыянт, які мы атрымалі, конечно, стаў кампрамісным, але тым не менш я вымушаны зазначыць тут, што пра Беларусь там казалі. Выступалі і міністры да гэтага, і выступалі кіраўнікі дзяржаў, кіраўнікі ўрадаў падчас саміту усходняга партнёрства, і заклікі да Беларусі, аб дэмакратызацыі Беларусі і шкадаванні пра тое, што прыпынены ўдзел Беларусі ў усходнім партнёрстве увайшлі ў заключную дэкларацыю. Таму Беларусь насамрэч прысутнічала на гэтым, і вельмі важна, што перад самім самітам Светлана Ціхановская і шэраг іншых прадстаўнікоў дэмакратычнай супольнасці Беларусі сустрэліся з кіраўніцтвам Еўрапейскага звязу, з кіраўнікамі 13 краін, даруйце, з кіраўнікамі знешнепалітычных ведомстваў 13 краін. Светлана Ціхановская яшчэ правяла сустрэчы
асобныя з кіраўнікамі ўрадаў 6 краін. То бок праграма была вельмі актыўная, і мы, канешне, сваю пазіцыю заявілі, што да ўсходняга партнёрства, ролі Беларусі ў ёй, але таксама абмеркавалі і іншыя пытанні парадку дня, які ўсё больш расце паміж Беларусю, дэмакратычнай Беларусю і Еўрапейскім звязам. Ну, я таксама была ў Брюсселі, сачыла за тым, што адбывалася на саміце, за візітам Святланы Ціханаўскай. І вось на заключнай прэс-канферэнцыі, дзе выступала глава Еўракамісіі Урсула фон дер Ляйен і кіраўнік Еўрапейскай рады Шарль Мішэль, но мне падалося, што амаль палова канферэнцыі была прысвечаная Беларусі, а другая палова магчымай расійскай агрэсіі на Украіну. І прычым пра Беларусь казалі ў першую чаргу. Ці Беларусь застаецца прыярытэтам у еўрапейскай палітыцы на ўсходзе? То, як праводзіліся сустрэчы, на якім узроўні, які шырокі круг удзельнікаў у ім браў удзел, усё гэта паказвае, што Беларусь вельмі важная для ўсходняга партнёрства, не толькі для краін ўсходняга партнёрства, але і для Еўрапейскага звязу. І тое, што крызіс у Беларусі працягваецца, што гэты крызіс набывае новыя адценні, і што ён часам уплескиваецца за мяжу Беларусі і такім чынам уплывае на нацыянальныя інтарэсы краін Еўрапейскага звязу, таксама падкрэслівае важнасць Беларусі для Еўропы, для таго, каб цэласнасць, стабільнасць еўрапейскага звязу была забяспечана менавіта сумеснымі намаганнямі. І для нас, канешне, ўсходняе партнёрства застаецца вельмі важным інструментам для того, каб падтрымліваць, развіваць адносіны паміж Беларусю і Еўрапейскім звязам. І менавіта пра гэта мы гаварылі, і на гэтым мы настаивалі і з боку еўрапейцаў. Абсолютно адэкватная рэакцыя і жаданне развіваць гэтыя адносіны па-за адносінамі з рэжымам. На наступны дзень пасля саміту ўсходняга партнёрства ў Брюсселі адбываўся саміт Еўразвязу, дзе прысутнічалі вось акурат кіраўнікі ўсіх 27 краінаў, і ў выніковай дэкларацыі таксама казалі пра Беларусь і пра наступны пакет санкцыяў. Пра што гэта сведчыць? Гэта сведчыць пра тое, што ёсць разуменне, што тыя пакеты, якія уводзіліся да гэтага часу, усе 5 раундаў санкцый, якія мы бачылі, што яны насамрэч не прынеслі таго эфекту, на які ўсе спадзяваліся. 4-й і 5-й пакет, нагадаю, былі ўведзены ў сувязі з падзеямі, якія закранулі еўрапейскія інтарэсы. Гэта захоп самалёта Ryanair і гэта міграцыйны крызіс на мяжы з Польшчай і Літвой. Але гэтыя пакеты не ў дастатковай ступені асвятлялі тыя праблемы, якія існуюць у самой Беларусі. І гэта тое, пра што мы нагадваем, што калі уводзяцца, калі распрацоўваюцца нейкія санкцыйныя захады, то яны перш за ўсё павінны мець на ўвазе вырашэнне ўнутранага крызісу ў Беларусі, таму што менавіта гэта з'яўляецца карнявой праблемай для ўсяго рэгіёна. Для того, каб вырашыць усе падобныя сітуацыі, як на мяжы ці з самалётам, мы павінны вырашыць галоўную праблему, то бок лечыць саму хваробу, а не займацца сімптомамі гэтай хваробы. Вось тут нашы гледачы пытаюць пра тое, што ціск працягнецца, але зараз фактычна Еўропа сыходзіць на святочны адпачынак. Ці не адбудзецца так, як з 3-м пакетам санкцыяў, калі яго прымалі больш за 4 месяца? Я абсолютно згоден з тым, што з Еўропай трэба працаваць, бо у Еўропы свае праблемы, у Еўропы свой календар падзеяў. Яны, безумоўна, маюць не так мала прыярытэтаў, як нам здаецца, як нам хацелася б. Гэта азначае, што нам трэба яшчэ больш працаваць, нам трэба дамагацца таго, каб захады, якія выпрацоўваюцца ў еўрапейскім звязе, каб яны былі найбольш эфектыўныя. Як мы казалі еўрапейцам, гэты 5-й пакет санкцый так і не стаў ультыматумам. Гэта яшчэ адзін крок па зацісканні гаек для рэжыму, але канчаткова гэтыя гайкі не заціснутыя, застаецца яшчэ вельмі шмат прасторы для того, каб Лукашенко працягваў функцыянаваць, каб яго мадэль працавала. І для того, каб ўсё ж такі захады сталі эфектыўнымі і сталі такім ультыматумам, трэба папрацаваць значна больш. І не трэба адкладаць гэтыя захады, бо сітуацыя ў краіне застаецца крытычнай не толькі для тых беларусаў, якія наўпрост удзельнічаюць у дэмакратычнай дзейнасці, але для мільёнаў беларусаў, якія жывуць у атмасферы страху і рэпрэсій. Тут вось пытаюць яшчэ нашыя гледачы. Мяне больш клапоціць, ці пачнуць у поўную моц працаваць ужо прынятыя пакеты санкцый. Я думаю, тут варта зазначыць, што ёсць пэўныя лазейкі, якімі карыстаецца рэжым. Вось што можна зрабіць з гэтым, каб сапраўды працавала добра ўжо то, што было прынятае?
Так, сапраўды, гэта і лазейкі, гэта прабелы ў санкцыйным рэжыме, гэта і графік увядзення гэтых санкцый, то бок не ўсе санкцыі вводзяцца адначасова. Гэта і адсутнасць механізмаў кантролю за выкананнем санкцый ў еўрапейскім звязе, як, напрыклад, гэта робіцца ў Злучаных Штатах. Мы таксама ўсе гэтыя пытанні падымаем. Канешне, асабліва будаванне інстытутаў, гэта даволі складаная праблема, займае час, але тым не менш мы праз практычныя дзеянні, праз сваю увагу да гэтай тэмы звяртаем увагу еўрапейцаў на тое, што санкцыйны рэжым кепска працуе. І калі яны ставяць сабе за мэту спыніць рэпрэсіі ў Беларусі, вызваліць палітзняволеных праз гэтыя санкцыі, то гэтыя захады працуюць недастаткова поўна, і трэба старацца лепш. У тым ліку вылічваем тыя лазейкі, тыя прабелы, расказваем пра іх, паказваем, што рэжым, нягледзячы на гэта ўсё, спрабуе абыходзіць санкцыі, мінімізаваць эфект. Мы ведаем пра той крызіс, які адбыўся ў Літве, што фактычна літоўская чыгунка працягнула кантракт на транзіт прадукцыі Беларусь-Калія да сваіх портаў у абыход фактычна волі палітычных рашэнняў літоўскага ўраду. І мы бачым, наколькі сур'ёзна насамрэч ставяцца асабліва нашыя суседзі да такой тэмы. Таму пры тым, што мы крытыкуем, мы таксама павінны аддаваць і належнае нашым партнёрам, тым краінам, якія сапраўды дбаюць пра дэмакратычную будучыню Беларусі. Валер, у Брюсселі вы таксама казалі, заклікалі Аб'яднаную Еўропу стварыць адмысловы орган, які бы каардынаваў прыняццё санкцый, дапамогу Беларусі, каб у адно месца сцікаліся вось усе гэтыя праблемы, прапановы, і каб яны вырашаліся цэнтралізавана. Ці ёсць надзея, што ў бліжэйшым часе ж нешта такое можа паўстаць? Такую праблему мы паставілі, бо выглядае так, што розныя управленні ў складзе Еўрапейскай камісіі, розныя камісары па сваіх кірунках адсочваюць гэтую інфармацыю, але цэнтралізаванай працы на гэтым кірунку не вядзецца. То бок інфармацыя можа быць не скаардынаваная, і вельмі часта гэта стварае таксама сітуацыі, калі рэжым ці іншыя любыя краіны, не абавязкова, каб гэта была Беларусь, яны знаходзяць магчымасці, нейкую прастору для таго, каб праціснуцца і забяспечыць свае эканамічныя інтарэсы. Колькі гэта займе часу, паглядзім. Рэакцыя разумення на нашыя заклікі, але ніхто пакуль не абяцаў, што гэта будзе зроблена як мага хутчэй. Ну, на гэтым тыдні мы сачылі за жахлівымі, можна сказаць, нават сталінскімі, як некаторых называюць, выракамі ў справе Сергея Ціханаўскага, Мікола Статкевіча, а таксама блогера Эдуарда Пальчыца. Вось якая ваша асабістая думка, чаму улады прымаюць ажно такія драконаўскія тэрміны для тых людзей, якія наважыліся выстаць супраць іх. З іншага боку мы бачым, што вось Ігор Банцар, ён ужо адседзеў свой тэрмін, учора вярнуўся дадому. Гэта, канешне, радуе, што некаторыя людзі ўжо вяртаюцца. Тым не менш, вельмі сімптаматычна, што апошнія выракі, яны вельмі моцна ўзняліся і становяцца ўсё больш і больш высокімі. Так, сапраўды, вось гэтая рэакцыя, яе ў пэўным сэнсе можна назваць гістэрычнай. Тыя выракі, якія даюць палітычным лідарам, Сергею Ціханаўскаму, журналістам, і сёння яшчэ, даруйце, учора было Пальчысу, то бок паказвае, што ўлада па-ранейшаму адчувае сябе абсалютна няўпэўнена. Але гэта не проста пакаранне для гэтых людзей, гэта спроба запужаць усіх нас. І адначасова гэта таксама і ацэнка той працы, якую робіць дэмакратычная супольнасць, Святлана Ціханаўская асабіста. Бо, канешне, 18 гадоў Сергею Ціханаўскаму гэта таксама і ацэнка таму, што яна змагла зрабіць за гэты час. Болей за тое, пракуратура незадаволена занадта мяккім прысудам для Сергея Ціханаўская і мае намер абскардзіць гэта, дамагчыся таго, каб гэта было 20 гадоў. То бок мы разумеем, што тут шмат слаёў у гэтым, але нічога з гэтых слаёў не паказвае на то, што рэжым адчувае сябе ўпэўнена, што рэжым не адчувае страху перад людзьмі. Рэжым відавочна разумее, што пратэст у краіне працягваецца, што людзі незадаволеныя, што людзі будуць шукаць моманту, шукаць той магчымасці, каб заявіць пра сваю нязгоду з рэжымам Лукашэнкі і абавязкова яшчэ вернуцца да пратэста. Валер, у Брюсселі вы таксама казалі, заклікалі Аб'яднаную Еўропу стварыць адмысловы орган, які бы каардынаваў прыняццё санкцый, дапамогу Беларусі, каб вы святліць ці ёсць нейкая надзея, што
Тут важна зазначыць, што гэтыя выракі яны часта ўжо цяпер вышэйшыя, чым за забойства. Хаця яны абсалютна недаказаныя і суды праходзяць закрыта, і нават ніхто не ведае гэтых дакументаў суда, якія там ідуць, і все адвакаты, натуральна, маюць дамову аб неразглашэнні. Хацела закрануць яшчэ адну важную рэзанансную справу, справу польскага дезерціра Эміля Чэчкі, які трапіў у Беларусь, як пісала беларуская прапаганда, з дыктатуры у дэмакратыю, што нас учора пазабавіла вельмі тут у рэдакцыі. Сёння далейшы працяг гэтай справы польскія спецслужбы правяраюць, ці ён быў агентам, ці ён быў інфарматарам. Пакуль дакладнай інфармацыі няма. Тым не менш, гэта такая досыць моцная удача ў руках рэжыма. То бок яны атрымалі такога, можна сказаць, фріка, які дазваляе ім трошки змяняць рыторыку гэтую міграцыйную. Вось думаеце, пашчасціла рэжыму вось з гэтым выпадкам? У пэўным сэнсе, канешне, можна пагадзіцца з тым, што пашэнціла, што атрымалі такого фріка, як вы сказалі. Але разам з тым відавочна, што гэта ўжо перайшло ўсе магчымыя межы нармальнага, і тое, што гаворыць гэты чалавек, тое, што рэтранслюе прапаганда, яно выглядае настолькі ненармальна, што веры гэтаму ўжо зараз аўтаматычна няма. Канешне, польскім ваенным трэба зрабіць сваю працу над памылкамі, ацаніць сітуацыю, як так атрымалася, што чалавек з такім мінулым апынуўся ва ўзброеных сілах, са зброяй у руках. Але тым не менш гэта не азначае, што сам крызіс на мяжы памяняў свае расклады, што расстаноўка сіл такая, што нібыта гэта здымае адказнасць з Лукашэнкі за сам крызіс і за тое, колькі людзей пацярпела ад яго, колькі людзей загінула ад яго, колькі людзей згубіла сваю маёмасць, я маю на ўвазе мігрантаў у першую чаргу. Мы таксама памятаем пра тое, што некалькі польскіх военнаслужачых на мяжы атрымалі раненні у выніку вось гэтых аперацый беларускага рэжыму супраць Польшчы. То бок адказнасць ляжыць па-ранейшаму на Лукашэнку. Гэта ніякім чынам не мяняе расклад сілаў на мяжы. Усё як было, так і застаецца. Лукашенко агрэсар, Польшча вымушаная абараняцца. А міграцыйны крызіс працягваецца. Дзякуй вялікі. Валер Кавалеўскі, кіраўнік кабінету Святланы Ціханаўскай, быў з намі на сувязі з Вільні. Дзякуй вам за размову. Шановне господарство, ось, будучи у Брюсселю, я поразмовляла са Світланою Ціханаўскай, абмеркавала з ёй тему санкцыяў і запытала, чаму санкцыі не працуюць так дакладна, як бы нам хацелася. Прапаную паслухаць адказы лідаркі дэмакратычных сілаў Беларусі. Мы пытаемся прийти в Беларусь к переменам через давление и через помощь гражданскому обществу. Давление на режим включает в себя в первую очередь санкции. И вроде казалось бы, что санкции уже 5 пакетов ввел Евросоюз, от США 2 пакета санкций. Но так получается, что вроде санкции вводят, но они не скоординированы. И режим, имея 27-летний опыт обхода санкций, использует этот момент, чтобы и дальше использовать лазейки, которые санкции оставляют после себя, и продолжать торговать санкционной продукцией. И я вижу, как литовское правительство принципиально работает с давлением на режим. Правительство Литвы делает все возможное, чтобы не дать режиму возможность торговать дальше, потому что ценности, моральные качества важны для нашего братского народа. Но, еще раз говорю, мы имеем дело с опытной коррупционной схемой, которая уже давным-давно знает, как идти против системы. Они используют, скажем так, слабости международного права, да, чтобы продолжать торговать. Виноват только режим. Не стоит обвинять тех, кто предпринимает все возможные шаги, чтобы противостоять режиму. Но если в демократических странах есть бизнес-этика, есть международное право, то
В случае с режимом этого не существует, и нужно быть твердым, принципиальным, чтобы не давать возможности режиму распространять свои щупальца дальше. Я очень благодарна Литве за принципиальную позицию по поводу режима в Беларуси, с одной стороны, и по поводу поддержки гражданского общества с другой. Литва, вы знаете, стала моим вторым домом. Очень много людей приехало в Литву, и Литва всячески старается поддержать нас. Так, шановне господарство, працягваем наш эфір, і да нашай размовы далучаецца Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага управлення. Вітаю вас, Павел. Бачыце, чуеце нас? Да, чую вас. Да, добрый день, добрый вечер. Добрый вечер. Так, мы бачыліся з вами літаральна некалькі дзён таму у Брусэлі. У Брусэлі вы казалі адным голасам з дэмакратычнымі сіламі Беларусі, якія прадстаўлялі нашу краіну на сустрэчы з высокімі кіраўнікамі Еўразвязу. У Брусэлі шмат казалася таксама пра дээскалацыю сітуацыі на мяжы з Украінай, Расіяй, Беларусі. Але вось мы бачым, што ўсё ж такі Крэмль вядзе гэтую рыторыку зусім у іншы бок і спрабуе накручваць гэты канфлікт, якога пакуль яшчэ няма, але далей раскручвае гэтую тэзу. І вось літаральна сёння з'явілася інтэрв'ю Дмітрія Пескова, прадстаўніка Крэмля, прэсавага сакратара Пуціна, які наказаў вельмі шмат цікавых рэчаў, якія вось хацела з вами абмеркаваць. Напрыклад, тое, што беларусам вельмі пашчасціла, што Расія ёсць побач. Сапраўды Беларусі пашчасціла і беларусам? Ну, я перш хотел сказать, что все ж таки не заўсёды ёсць адзіны голас падчас міжнародных сустрэчаў. Мы все больш і больш бачым, што адна з палітычных сілаў выступае з іншага пункту гледжання, лічыць, што трэба ісці шляхам дээскалацыі, пачынаць дыялог з Лукашэнкам, з рэжымам. Што гэта за сіла? Давайте будзем канкрэтнымі. Я думаю, што гэта асобнае будзе ў нас. Это, конечно, не штаб, гэта не Народнае антыкрызіснае ўправленне, гэта не координацыйная рада, так што можна, я думаю, дайсці да высновы самому, хто прысутнічаў. Мяне гэта пачынае непакоіць, бо калі мы ўзгадняем агульную пазіцыю, выходзім на міжнародныя сустрэчы, то мы павінны заходзіць з гэтай агульнай пазіцыі. Калі хтосьці спрабуе весці таемныя перамовы, можа такі і з прадстаўнікамі рэжыма, і спрабаваць пазней выносіць гэта на сустрэчы міжнароднага ўзроўня, гэта, мне падаецца, такая абсолютна нешчырая пазіцыя. Але гэта, я думаю, тэма для журналістскага расследавання. Што тычыцца менавіта выступленняў, выказванняў Дмітрия Пескова, я хацеў бы, конечно, запытацца, у чым пашчасціла Украіне. Украіне пашчасціла ў тым, што ён параўноўвае, дарэчы, Беларусь з Украінай, што калі бы не падтрымала бы Расія, то было б горш, чым на Украіне. Так вось, чым пашчасціла Украіне? Тое, што забралі вялікую частку тэрыторыі, то, што зараз ідзе вайна на Донбасе, гэта ў гэтым шчасце Украіны. Можа, нам пашчасціла тое, калі узурпатар захапіў уладу пасля жудасна сфальсіфікаваных выбараў у 2020 годзе, і Расія адразу прызнала узурпатара. Можа, нам пашчасціла ў тым, што Расія ніколі не сказала ні слова негатыўнага за тое, што стралялі ў беларусаў на вуліцах гарадоў нашай краіны, то, што гвалт ажыццяўляўся у адносінах да беларусаў, на жаль, ажыццяўляецца да гэтай пары. Можа, у гэтым з'яўляецца шчасце беларусаў? Ведаеце, конечно, гэта цяжка каментаваць, бо тут і так усё зразумела. Менавіта такая штучнасць гэтых всіх выказванняў афіцыйнага прадстаўніка Крэмля. Таму мы павінны яшчэ раз сказаць, што гэта стратэгічная памылка Расійскай Федэрацыі. Калі зараз гэта шчыліна паміж успрыняццем нас, беларусаў, афіцыйнай Расіі, у будучым гэта можа стаць такім вялікім расколам. Фактычна можа прывесці да сітуацыі, што беларусы не зразумеюць і не будуць гатовы зразумець палітыку Расіі. Бо калі расіяне вельмі часта, мы з вами неаднойчы гэта чулі, кажуць, беларусы гэта ж нашыя браты. Калі ў суседнім доме збіваюць брата, яго гвалтуюць, робяць з ім все, што заўгодна, а сусед, глядзіце, яшчэ гэта падтрымлівае, так, бейце сильней, бейце мацней, здзівайцеся.
там і як рабіць усё, што можаце дрэннае. Ну, это ж все правильно, тое, што вы робіце. Ну, гэта сапраўды, конечно, выклікае такія даволі непазітыўныя эмоцыі. Гэта яшчэ раз мы павінны здаваць сабе справу, калі мы кажам пра выбудову нашых адносінаў з усходнім суседам. Вы ведаеце, што беларусы, конечно, выходзілі не з геапалітычным выбарам, і нават, можа, сёння ён не з'яўляецца настолькі крытычным, але ўсё гэтай дзеянні і выказванні нашага ўсходняга суседа нібы наўмысна падштурхоўваюць нас дзеля таго, каб мы пачалі думаць пра гэты геапалітычны выбор. До речі, Песков ось так і сказав, що вас же там ніхто не жде з распростертыми объятиями, программами социальной поддержки, нигде не ждут и ничего не сулят. То бок Песков ведае, хто ідзе чакае беларусаў, так? Ну, я думаю, што ён, можа, сапраўды не ведае. На жаль, аналітычнай службы Крамля тут спрацавалі дрэнна. Ён не ведае пра план Маршала, ён не ведае пра тое, што Еўрапейскі Саюз ужо выпрацаваў, афіцыйна прадставіў дакументу на зварот, дарэчы, дэмакратычных сілаў Беларусі, і штаба, і каардынацыйнай рады, народнае антыкрызіснае ўпраўленне. Тады падпісвалі гэты зварот і Валерый Цыпкала, Вераніка Цыпкала, і ў адказ мы атрымалі абсалютна дакладную прапанову дапамогі эканамічнай для Беларусі, будучай новай Беларусі, гэта ў памеры 3 мільярдаў долараў, пазней нават называлася прыблізная сума до 10 мільярдаў долараў США. Гэта не тое, калі Лукашенко не хоча аддаваць пазыкі, а за тое, што он не аддае пазыкі, яму даюць зверху яшчэ дадатковыя пазыкі. Ну, таму гэта не дастатковая інфармацыя, якую мае, на жаль, Дмітрий Песков, калі б ён гэта калі робіць такія высновы. До речі, питаються нас глядачі про тое, 30 мільйонаў еўраў дапамогу, якую абяцала Урсула фон дер Ляйен, ось якім чынам яна будзе размеркавана, ці гэта будзе нейкім праздрыстым шляхам? Гэта вось пытанне ад нашых глядачоў. Ці вы, можа, нешта ведаеце на гэты конт, спадар Павел? Пытанне не да мяне, я не займаюся ні размеркаваннем гэтых сродкаў, ні гэтыя сродкі не трапляюць у народнае антыкрызіснае ўпраўленне. Гэта пытанне да еўрапейскіх структураў, якія гэта агучваюць. Вось давайце у іх разам і запытаемся. Яны прымаюць гэта рашэнне, яны кажуць пра гэта. Няхай. Я запытаўся, дарэчы, на сустрэчы ў Еўрапейскай камісіі наступнага дня у аднаго з генеральных дырэктароў, што маецца на ўвазе. Ну, апрача агульных такіх адказаў я інфармацыю не атрымаў. Таму я думаю, што вельмі важна запытацца ў Еўрапейскай камісіі, што мела яна на ўвазе. Добра, я думаю, што гэта таксама можа быць добрае заданне для журналістаў. Тым часам гледачы пытаюць, важна, Павел Павлович, ці вы абмяркоўвалі з кімсьці ўвядзенне войск Расіі і ўвядзенне самых моцных санкцый, а не пазіцыі нічога не заўважання? Вось так пытаюць. Абмяркоўвалі, вы маеце рацыю. Гэтае пытанне мы пастаянна падымаем на ўсіх міжнародных сустрэчах і тых сустрэчах, якія былі ў Брусэлі, і ў Парыжы, і ў Страсбургу. Мы бачым гэтую пагрозу ўвядзення рэальнай прысутнасці ўжо расійскіх войскаў на тэрыторыі Беларусі, тое, што створаны 2 вайсковыя базы ў Баранавічах і ў Гродна, тое, што фактычна міграцыйны крызіс можа быць перадумовай дзеля таго, каб увесці яшчэ большую групіроўку расійскіх ваенных войскаў, тое, што зараз сярод беларускіх ваенных ідзе вельмі такая прамыўка мазгоў прадстаўнікамі расійскага міністэрства абароны, калі яны расказваюць пра тое, як добра будзе служыць у арміі саюзнай дзяржавы, што у вас будзе новая форма адзення, што вы будзеце атрымліваць большыя заробкі, што у вас будзе магчымасць ездзіць вучыцца вайсковой справе, военной справе в Российскую Федерацию. Это все дзеянні, які реально ажыццяўляе усходні сусед. Так что Дмитрий Песков, калі кажа вось гэтыя агульныя рэчы, мы павінны разумець, что гэта все двойное дно, бо реальнасць зусім іншая. Стратэгічны інтарэс России гэта валодаць тэрыторыямі, у тым ліку тэрыторыі Беларусі. Калі мы кажам пра інтарэсы Еўрапейскага Саюза, то тут маральны выбар, правачалавечы выбар. У тым, то і розніца з'яўляецца. Ці мець пад уплывам сферы тэрытарыяльныя, альбо ці валодаць гэтымі тэрыторыямі, альбо даць магчымасць людзям самім выбіраць і вырашаць свой лёс. Вось тут розніца падыходаў Расіі і Еўрапейскага Саюза, і яна кардынальная, яна вельмі змястоўная, і тут розніца ўвогуле эпахальная.
бо так павінна рабіцца ў 21 стагоддзі, калі людзям даецца права вырашаць свой лёс самім, а не узурпатару, які захапіў і сілы утрымлівае ўладу і выконвае тое, што патрэбна аднаму з суседзяў. Вось мы якраз барацьбу вядзем за права людзей, за свабоду. На жаль, нас падштурхоўваюць... Цудоўна. Все дэмакратычныя сілы змагаюцца за права і за свабоду, і тут мы вас абсалютна падтрымліваем. Хацела закрануць яшчэ важнае пытанне, вы з вами абмеркаваць, у нас не так шмат часу, таму перайдзем да гэтага. Пытанне рэферэндуму. Гэта будзе, бадай, цэнтральная падзея першага пачатку 2022 году. Пакуль, нягледзячы на тое, што абяцалі прадставіць праект новай канстытуцыі, яе няма, ўсцяж чакаем. Вось таксама не асабліва ведаем, калі адбудзецца гэты рэферэндум. Вось як на пытанне рэферэндуму рэагавалі ў Брусэлі, ці вы гэта абмяркоўвалі, і ці маеце болей інфармацыі на гэту тэму? Ну, па-першае, у нас ёсць крыніцы, якія кажуць і ініцыятыве «Честные люди» і Народному антыкрызіснаму управлению, што рэферэндум плануецца абвесціць на 27 лютага бягучага года. Паглядзім, пабачым. Лукашенко абяцае, што ён абвесціць гэтую нелегітымную падзею самым бліжэйшым часам. Праблема заключаецца ў тым, што мы не можам аналізаваць дакумент, пра якой ён шмат кажа, але мы яго не бачылі. Ён нават загадзя звяртаецца да дзяржаўных службоўцаў, чыноўнікаў і кажа: падтрымайце, я перакананы, што народ мяне падтрымае. Гэта як ён трымае людзей, у якім статусе, як бы сляпых, фактычна, людзей, якія не бачылі тэкста Канстытуцыі, але ён ужо загадзя вырашае, што беларусы яго падтрымаюць. Ну, засталося, як мы бачым, трохі больш 2 месяцаў, так што напружанне будзе ўзрастаць, і нам трэба будзе прымаць, я думаю, вельмі важныя палітычныя, грамадскія рашэнні ў сувязі з гэтым. Вы ведаеце стратэгію дэмакратычных сілаў, сумесную, гэта вельмі важна, што ўсе разам мы аб'ядналіся і праводзім гэтую стратэгію. Мы ведаем таксама прыклады, што ўжо тых людзей, якія адказваюцца стаць сябрамі участковых камісій, звальняюць з працы. Але таксама ёсць добрая навіна. Усе тыя, якія выйшлі на сувязь з ініцыятывай «Честные люди», ніхто з іх не быў звольнены, бо мы забяспечваем канфідэнцыйнасць усей гэтай інфармацыі. У Брусэлі вельмі важна, што віцэ-прэзідэнт Еўрапарламента мне сказала, што абсалютна падтрымлівае падыход, што Лукашенко, па-першае, нелегітымен і не мае права прызначаць рэферэндум, па-другое, немагчыма казаць пра нейкі рэферэндум, калі ў турмах тысячы палітзняволеных, калі няма ні дзяржаўных сродкаў масавай інфармацыі, няма пазаўрадавых арганізацый, няма наглядальнікаў. Гэта немагчыма. Таксама гэтага падыходу падтрымліваюць і ў Парыжы, і іншыя еўрапейскія палітыкі. Вельмі шмат кансультацый. Усе разумеюць, што гэта нелегітымная падзея, якая будзе адбывацца. Але ўсё ж такі, чаму мы павінны пайсці? Таму што для нас гэта шанец стварыць сітуацыю турбулентнасці. Таму мы прапановуем записывацца ў план перамога. Бо інакш мы будзем жыць пад гэтым прыгнётам, пад тым, што будзем баяцца, што кожнага дня да нашай хаты хтосьці прыйдзе і будзе нас арыштоўваць, затрымліваць, глядзець у нашыя тэлефоны, у нашыя камп'ютары і будзе даваць такія рашэнні судовыя выдаваць, як 100 гадоў на 6 чалавек, як мы пабачылі на гэтым тыдні. Таму для нас гэта шанец пайсці і сказаць гэтай нелегітымна узурпіравшай уладу сістэме: мы будзем вырашаць наш лёс. Беларусы. Спадар Павел, і калі можна коротка пракаментаваць, некаторыя прадстаўнікі заклікаюць да народнага паўстання. Ці вы лічыце, што гэта слушная канцэпцыя? Ці сапраўды трэба ўсё ж такі пераходзіць да больш жорсткіх дзеянняў супраціву? Мы зыходзім з таго, што мы прапановваем людзям пайсці на выбарчыя участкі менавіта ў дзень рэферэндума, так званага рэферэндума, якую абвесціць Лукашенко. Мы прапануем алгарытм дзеянняў менавіта ў гэты дзень, і мы пастараемся загадзя паінфармаваць, каб таксама ўлада не была гатовая дзеля таго, каб рэагаваць адмоўна. Мы прапануем і ўжо працуем над гэтым сцэнар развіцця падзеяў пасля так званага рэферэндуму Лукашэнкі. Гэта тое, што я магу казаць з пункту гледжання агульнай пазіцыі дэмакратычных сілаў, пад якой можна лёгка паглядзець, хто падпісаўся на YouTube-каналах,
у телеграм-каналах. Каментаваць вось гэтыя дадатковыя элементы я не готовы. Мы выходзім з таго, што нам трэба мець кансалідаваную адзіную пазіцыю. Толькі тады яна можа прывесці нас да выніку. Дзякуй вам вялікі за размову. Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, быў з намі на сувязі. Дзякуй вам за размову. Шановне гаспадарства, мы працягваем. Некаторыя атрымліваюць вось гэты жудасныя сталінскія выракі, а некаторыя, як, напрыклад, музыка Ігор Банцар, ужо выходзяць на волю, адседзеўшы так званыя 1,5 гады хіміі. На жаль, гэты час для Ігора быў вельмі цяжкім. Шмат часу ён правёў у ШЗА, у карцары. Але музыка не губляе надзеі, кажа перадусім пра тое, што любіць Беларусь сваімі думкамі пасля выхаду на волю. Ён падзяліўся з Белсатам. Психологично это вельмі тяжко. Я по себе вот могу сказать, как человек, который не один раз все-таки на сотнях был, с разными ситуациями с боку милиции сустракаўся, основной момент это чисто психологично. Там умовы, якія б не были, 10 лепший ремонт, 10 горше. Там холодные камеры, ну и снова же все мои больки, что у меня были, никуда не поделись. Харчевание, кислая капуста, когда тебе дают что вечер кислую капусту, и одразу начинаю там стравник давать некие сигналы, что нечто не в порядку, плюс и снова же суставы там почали болеть, потому что 10 продуло, 10 что. Ну, я не хочу загадывать, пойду робить анализы на наступном тыдні до Нового года, напевно, до Нового года скажу, зроблю анализы, поглядим, что там мне выпишут. Скажу, ну, и до хирургов, и до лекаров, до всех, до кого можно. На жаль, это не курорт, мы все под пригнетом, и коли это скончится, я завжди був за некие там політологічні розклади, щоб все ж таки йшла кампанія, політичні зміни влади, а відавочно, що у нас це, ну, мусить некак відбитися на узровні неким медикаментозним. Ведаєте, що покуль уже не констатує медик смерть фізична там певної особи, то ми будемо сидіти у цьому стані тривати, тому що, ну, відавочно, не хоче чоловік відриватися від влади. Это вельми неприємно розуміти, і це неприємно відчувати. Хочеться вірити, що з історичної перспективи потім, я не веду, коли праз год, праз 10, ну, неколи хтось гэта оценить и скажет, что, может, все ж таки не таки ты був дурень, что за свои погляды был готов, скажем так, згубить частку життя, не бачить некие светлые моменты у житті своих близких. Это наши жарты за то, что там тебе дали штраф за шкарпетки белой червоной полосой. Это будет такий гумор, ну, и будем узгадывать это все с позитивными думками, потому что зараз реально, я кажу, ну, у меня нема позитивных думок, я вышел на волю. И хочу план максимум дожить до Нового года, освяткувати Новый год с детьми, с родными, а далее поглядим, что будет. Але я пессимист. Я ж по-русски. Амаль 1000 чалавек, а дакладней 927 палітзняволеных на сённяшні дзень афіцыйна прызнаных у нашай краіне. І гэта дакладна не ўсе, хто пацярпелі за сваю грамадскую і палітычную пазіцыю. Гэтым людзям, якія знаходзяцца зараз за кратамі, патрэбнае наша падтрыманне, патрэбныя вашыя лісты, патрэбная дапамога, але дапамога патрэбная не толькі ім. Дапамога патрэбная таксама іхным сем'ям і блізкім. І пра гэта я пагутару з маёй сённяшняй госцей Марія Мароз, якая да нас далучылася сёння. Гэта кіраўніца Фонду «Украіна для жыцця». Вітаю, Марія. Добрый день, Алина. Я вельмі радая, што вы далучыліся сёння да нас, прыйшлі ў студыю. Вельмі важная тэма, на маю думку, потому што салідарнасць, яна вось акурат вымяраецца вось гэтым падтрыманнем у самыя складаныя часы. І вы запускаеце праграму, якая будзе называцца «Сябар сям'і». Давайте раскажам нашым гледачам, і вельмі спадзяюся, што хтосьці зможа далучыцца. У чым сэнс гэтай праграмы? Ну, давайте начнем с того, что фонд «Страна для жизни» помогает семьям политических заключенных уже около года. В январе 2021 года мы начали эту поддержку. Вообще, немножко назад, если открутить мою историю, когда я находилась в СИЗО, в ИВС, совершенно недолгое время, около 3 дней, но понимала, что мне грозит большой срок заключения. И я вот вспоминаю потом, о чем я думала тогда. Я думала о своей семье и думала о своих детях, о своем муже, о своих родных, как они выживут, вот, пока я буду находиться в застенках. Как, я думаю, сейчас переживают и думают многие люди, которые сейчас находятся в заключении. Они думают о своих семьях, о том, поддерживают их или нет. И вот, наверное, каждый
работник нашего фонда, каждый мой коллега, это люди, которые активисты, которые вынуждены были покинуть страну. И для нас, для каждого из нас это болит. Да? Мы все понимаем, что мы могли тоже находиться также в заключении. И мы создали вот эту программу поддержки, решили поддерживать семьи политических заключенных. Семьи, которые мы взяли на опеку, это семьи с детками, в которой есть... Сколько этих семей на данный момент? В начале года у нас было 30 семей, на сегодняшний день 80 семей. И есть еще очередь семей, которые як уже выглядае подали гэтая дапамога на дадзены момент? Что вы им Каждая пропонуете? семья из этих 80, которые мы взяли, получает 300 евро материальной помощи. Ежемесячно фонд перечисляет в семью эти средства. Ситуация такая, что мы не можем называть имена и фамилии этих семей, но и в этом заключается сложность. Конечно, каждый человек, который оказывает помощь, хотел бы знать, кому он помогает, но ситуация такая, что это небезопасно. И эта программа, она действует год. Вот мы взяли семью год назад, мы помогаем год, и эта программа заканчивается. Поэтому мы запускаем сейчас программу «Друг семьи». Это значит, что, например, семья Ивановых получала год материальную поддержку от фонда «Страна для жизни». Но сейчас просто так закончить, мы же понимаем, что это семья, это как мы общаемся с этими семьями, мы знаем, что необходима помощь и дальше этой семье. Просто взять и оставить их было бы неправильно. Мы предлагаем подключиться людям к этой программе и перечислять какую-то сумму посильную этой семье. Вот из семьи в семью, как бы, да, взять семью на поддержку. Но здесь есть маленький такой нюанс, что мы должны составить с тем человеком, с другом семьи, договор о неразглашении, чтобы безопасно это было и для семьи, которая будет от этой семьи получать помощь, и для человека, который будет перечислять. Не разглашаць што ён аказвае дапамогу ці І каму, то, то бок гэты чалавек ён будзе ведаць, каму ён аказвае дапамогу ці не. Ну, сейчас это такой момент, который мы решаем, как это можно было бы сделать безопасно. Хотели бы, конечно, чтобы друг сем'і знал, кому помогает. Сапраўды гэта важна, но вельмі часта розным фондам закідваюцца тое, што вось неяк непразрыста расходуюцца гэтыя грошы, таму вельмі важна дбаць пра тое, каб людзі разумелі, куды канкрэтна ідуць гэтыя грошы. Вось вы плануеце нейкія справаздачы з гэтага рабіць, каб ўсё ж такі людзі маглі разумець, што сапраўды гэта пайшло туды, куды планавалася. Друг семьи будет ежемесячно. Вот он перевел, например, 300 евро для этой семьи, и он получит отчет от фонда, что этот платеж перевелся именно этой семье. Вось вы кажаце пра тое, што спачатку гэта было 30 семей, цяпер гэта 80 семей і стаіць чарга. Вось колькі яшчэ чалавек патрабуюць гэтай дапамогі на вашу ацэнку? На сегодняшний день мы знаем, что 927 политических заключенных, и это не предел, это только официальные данные. Гораздо больше этих семей. Но есть, конечно, семьи, в которых нет детей, и там уже проще немножко. Да? Мы знаем, что если есть дети, то это гораздо большие финансовые потребности в семье. Поэтому с нами на связи около 300 семей. Мы не можем взять больше 80. Вообще донат, все, что мы перечисляем в семьи, это все приходит с пожертвований. Это все люди солидарные с этой проблемой перечисляют в фонд, и фонд распределяет в семьи. А вот як зараз выглядае гэты поток донатаў? Ён змяншаецца, павялічваецца, і хто данаціць? Можем акурат зараз, я думаю, заклікаць наших гледачоў таксама падтрымліваць фонд альбо краіны для жыцця, ёсць іншыя магчымасці, але вось падтрыманне палізняволеных, яно вельмі важнае, на мою думку.
Да, на сегодняшний день донаты уменьшаются и уменьшаются очень сильно. Все это связано скорее с тем, что люди из Беларуси, вот, например, месяц назад мы проводили анализ, 85% донаторов в фонд это были внутри из Беларуси люди. И, конечно же, сейчас страшно переводить средства, я понимаю, и материальное положение в Беларуси очень сильно, даже я по своим родственникам знаю, что очень сильно тяжелее, особенно и пенсионерам, и людям, у которых 3 детей, очень тяжело сейчас выжить. Материальное состояние ухудшается. Поэтому у нас и донаты уменьшаются, и возможности уменьшаются помогать. Тогда мы можем закликать белорусов не только у Беларуси, але и за межами, нашу диаспору, долучаться, не забывать про то, что людям допомога потребная штодня. Да, конечно, мы очень понимаем, что прошло большое количество времени с августа 2020 года, но проблема никуда не делась. Семей все больше и больше, и потребность, она остается. Сейчас каждый из нас должен задуматься о том, чем он может помочь. Если вы можете помочь 10 евро перечислить для семьи политзаключенного в месяц, подпишитесь на ежемесячный донат. 10 евро в семью. Если вы можете написать письмо, напишите письмо политзаключенному. Вы так само ж подарунки збираете, здається, на Новый год для детей, так? Что Да, ну, мы делаем такие разовые акции. Мы делаем, например, делали «Собери ребенка в школу» к 1 сентября. Вот сейчас мы делаем акцию «Стань Дедом Морозом». Тоже можете становиться Дедом Морозом. Можете отправить подарок через наш фонд в семью политзаключенного. Нам детки пишут письма. Это вообще до мурашек, до дрожек. Когда читаешь, мы публикуем письма на наших социальных сетях, на телеграм-канале, на сайте фонда. Можете зайти почитать, какие заказы, и волшебную палочку, чтобы папу освободить. Гэтага падараваць не можам, Да. але тым не менш кожны з вас можа стаць Дзедам Морозом, кожны з вас можа працягнуць сваю добрую руку і памятаць пра тых людзей, якім зараз найцяжэй. Дадзеныя хвіліны. Дзякуй вам вялікі за размову. Марыя Мароз, кіраўніца фонду «Украіна для жыцця», была са мной у студыі. Я на гэтым, шаноўнае гаспадарства, развітваюся і пакідаю вас з Марыяй Карпухінай, беларускай, якая жыве ў Расіі, якая падзеліцца з вамі сваёй гісторыяй, сваім бачаннем таго, што адбылося на яе радзіме. Дзякуй вам вялікі яшчэ раз за ўсё. Падтрымлівайце, будьце салідарныя, заставайцеся з Белсатом и пишите листы политзневоленным. Всего доброго. В Петербург я переехала в 2017 году. Связано это было с тем, что мы с мужем вдвоем оказались без работы. Я работала специалистом технической поддержки в IT-компании, а муж работал поваром. Вот, мы попытались 3 месяца поискать работу, как-то устроиться. У нас не получилось. В выборах, которые были до 2020 года, баллотировался такой кандидат, как Татьяна Короткевич. Это был достаточно сильный кандидат, она очень интересная, с очень интересной программой. Я вас абсолютно осознанно шла и хотела за нее голосовать. Вот, я отдала свой голос, потом мне пришла некоторая информация от моих друзей, которые не посчастливилось попасть в избирательные комиссии, которые их вынудили к этому участию. И те ужасы, которые они вам рассказали, было очень обидно. Решение о том, что надо уезжать, оно пришло. В 2020 году я приехала к консульству, приехала туда на такси, очень беспокоилась, что я опоздаю. Это оказалось моей самой большой ошибкой. И дальше я уже была очевидцем событий, как мы стояли эту длиннющую очередь, как я приехала, было уже где-то час дня, а в бланках независимых наблюдателей была отмечена цифра 60 или 66, что-то такое. Когда уже люди поняли, что никого не пустят проголосовать, просили людей, те, кто не смог проголосовать, сходить и написать официальное заявление о том, что мой голос не был учтен, чтобы собрать официальную статистику. Ну, это и я как историк могу сказать, что запоминается то, что задокументировано. Если мы просто на словах будем говорить о том, что там стоял миллиард людей, да, никто это не запомнит. Если это зафиксировано в документе, в официальном архивном документе, который обязательно к подшиву, то тогда это будет учтено. Просто начали собираться у консульства.
Просто каждый день приходить, показывать, что мы помним, что вы не дали нам проголосовать, вы как-то подбили какие-то, сделали выводы, но мы с ними не согласны. Очень многие люди ходят в посольство и выходят на митинги в Беларуси именно потому, что их голос не учли. А то, что пытаются им навязать, то, что пытаются им приписать, какие-то несусветные вообще обвинения, ну, это уже слишком. 25 декабря 2020 года все это закончилось. Были арестованы некоторые ребята, которые пришли просто мирно выразить свой протест, свое негодование. Их арестовали, и после этого все собрания у консульства закончились, так как это, оказывается, стало незаконно. Если бы выборы 2016 года прошли по-другому, то у человека осталось бы лицо. Сейчас он будет делать все, чтобы просто остаться. Хотя у него была возможность уйти достойно, сохранив лицо. Когда у нас начали закрываться заводы, люди с мозгами начали осваивать новую профессию. Я стала ездить по фестивалям, делать костюмы, заниматься настольными играми, настольными ролевыми играми. Собственно, на одном из фестивалей я познакомилась с такой замечательной группой, как Ирдорат. Вот, собственно, их логотипчик. Да, они находятся сейчас в СИЗО. Их арестовали за то, что они вышли на протест вместе с музыкой, поддержали толпу своими музыкальными композициями. Препятствовать прогрессу, ну, это глупо. Все, кто препятствовали прогрессу, они потерпели крах, прогресс их сломал. Поэтому Беларусь будет жить, Беларусь будет развиваться, Беларусь придет к той власти, которой она достойна.